Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, дорогие братья и сестры, сегодняшние два читания, они так для меня сегодня так незвичайним способом склалися у одну такую целостную картину. Бо з одного боку яны зусім супрацьлеглыя. Евангелие нам распавядае про ацаленне апанаванага злым духом, про эту такую маляўнічую гісторыю, про выгнанне легіёну дэманаў, про гэтых свіней, якія там кинуліся з гары ў мора. Такая маляўнічая гісторыя, а апостол распавядае больш тэарэтычныя рэчы, тэарэтычныя, але з другого боку так само і практычныя для нас, про тое, што мы выратаваныя, збаўленыя мы Божаю любов'ю, праз Божую міласэрнасць, што Бог нас збавіў не таму, што мы нарабілі шмат добрых справаў і таму мы патрапім у рай калісьці там. Не. Усе нашыя добрыя справы, як сёння кажа апостольскае чытанне, мяне ўразілі гэтыя словы, якія шмат разоў чуў, але неяк сёння яны прамовілі для мяне па-асабліваму, што мы створаны для добрых справаў, што добрыя справы, глядзіце, вось, напрыклад, там, не ведаю, тэлефон, ён створаны для таго, каб званіць, здымаць там, і рабіць нейкія іншыя карысныя рэчы. І ніхто не будзе здзіўляцца, калі атрымаецца так, што тэлефон зазваніў. Ніхто ж не будзе там казаць: о, глядзіце, які ў мяне цудоўны тэлефон, ён званіць. Ось, я магу паразмаўляць па гэтым тэлефоне. Ніхто не будзе ставіць гэта ў заслугу таму, што створана там, ніхто не будзе ставіць у заслугу крэслу, што на ім можна сядзець. Глядзіце, якое цудоўнае крэсла, на ім можна сядзець. А часто з людзьмі так адбываецца, што чалавек робіць добрыя справы, ён кажа: о, глядзіце, які добры чалавек, ён робіць добрыя справы. Не, дарагія мае, гэта не добры чалавек, які робіць добрыя справы. Гэта, говорю про телефон, так? Гэта нармальны чалавек, які робіць добрыя справы. Гэта тое, што належыць чалавеку. Не належыць чалавеку рабіць дрэнныя справы, не належыць чалавеку рабіць нейкія там, не ведаю, нейтральныя справы, добрыя справы. Для гэтага мы і створаныя, каб добрымі справамі займацца. Вось тое, што мы скажоныя грахом і робім дрэнныя справы, вось гэта ўжо такая, гэта праблема. З гэтым трэба змагацца і вяртацца да нармальнага стану. Як зноў жа любая прылада, калі яна будзе сапсаваная, яе там рамантуюць. Так і чалавека мы рамантуем, каб ён рабіў добрыя справы. А збаўленыя мы дзякуючы Божай ласцы, дзякуючы міласэрнасці Божай, дзякуючы Ісусу Христу, Божай любові, дзякуючы таму, што Христос за нас памёр на крыжы, за нашыя грахі. Гэта нас збаўляе. І мы з вамі, паколькі прымаем гэтую міласэрнасць Божую, прымаем гэтае Божае збаўленне, то маем надзею на тое, што будзем збаўленыя калісьці. Маем надзею на тое, што Божая міласэрнасць у нашым жыцці акажацца не тэарэтычнай, а практычнай, што калісьці, калі наше зямное жыццё падыдзе да канца, то мы ўбачым тое, што убачым гэтае валадарства Божае, убачым Бога, убачым гэтае збаўленне, пра якое шмат чуем, гаворым, чытаем і так далей. У чым жа сувязь паміж Евангеліем і сённяшнім апостольскім чытаннем? Глядзіце, для мяне гэтая сувязь у тым, што нават у гэтым збаўленні нашым мы часта прывязваемся самі да сябе, прывязваемся да нашых зямных справаў, да нашых зямных намаганняў. Да зямных справаў не ў сэнсе да нейкіх там практычных працаў, там дзеянняў, а да таго, што мы робім, і ставім сабе ў заслугу, што мы робім гэта для Бога. Так як вось гэтыя жыхары сённяшняга гэтай зямлі гадарынскай былі прывязаныя да сваіх свіней. Так і мы да сваіх свіней прывязваемся. Мы прывязваемся да сваіх дзеянняў. Зрабілі добры ўчынак і лічым, што гэта заслуга наша перад Богом. Зрабілі нешта добрае, памаліліся і лічым, што гэта наша заслуга перад Богом. Прыйшлі ў царкву, лічым, што гэта наша заслуга перад Богом. Не, гэта ўсё не наша заслуги перад Богом. Гэта тое, пра што я і казаў, што гэта ёсць наша норма, гэта ёсць тое, для чаго мы створаныя, для таго, каб рабіць добрыя справы. Мы прыходзім у царкву не для таго, не таму, што мы так вось зрабілі нейкі подзвіг. Не, мы прыйшлі, бо так належыць, так павінна быць. Христос даў нам Еўхарыстыю. Христос гэтую Еўхарыстыю даў людзям для таго, каб яны карысталіся з яе. Мы прыходзім, каб з гэтага скарыстацца. Христос
просіў нас, Бог прасіў нас, каб мы дзякавалі Богу за ўсё тое, што Ён для нас робіць. І мы збіраемся на гэтую падзяку, тут на сумесную падзяку. Таму вось гэтыя нашыя усе дзеянні, якія мы робім добрыя нашыя ўчынкі, гэта не ёсць наша заслуга, але ёсць толькі наша норма, ёсць наша тое, што належыць нам рабіць. А з другого боку, бачыце, тыя словы, про які я ўжо згадваў, якія гаворяцца ў сённяшнім апостольскім чытанні, што мы створаны для добрых справаў, думаю, што гэта такія словы, якія павінны нас натхняць сапраўды на гэтыя добрыя справы. Бо мы вяртаемся ў наш нармальны стан. Мы робім гэтыя добрыя справы. Мы для гэтага пакліканы, для гэтага створаны. І гэта ёсць нармальна. Тут можна, гэта тавталогія такая атрымліваецца. Гэта наша норма, гэта наше прызначэнне ў гэтым жыцці. Таму, дарагія браты і сёстры, сёння, калі мы разважаем пра гэтыя два чытанні, разважаем пра гэтае апостольскае чытанне ў першую чаргу, давайце усвядомім сабе, што мы створаны для добрых справаў. І каб нам у гэтым нашым жыцці гэтымі добрымі справамі займацца, каб нам рабіць гэтыя добрыя справы. Так, мы, люди скаженные грахом, імкнемся часто до зла. Часто гэтае зло, як там нават не тое, што свядома ў наше жыццё ўваходзіць, не тое, што мы яго хочам, але яно ёсць у нашым жыцці. Мы з ім змагаемся, але не заўсёды можам яго перамагчы. Тут, думаю, нам вельмі патрэбная Божая ласка, вельмі патрэбная малітва, каб да Бога далучыцца, з Богом з'яднацца і перамагаць гэтыя нашыя слабасці. І да гэтага я ўсіх нас заклікаю, каб мы Божаю ласкаю перамагалі гэтыя нашыя слабасці, каб гэтая Божая міласэрнасць сапраўды праявлялася ў нашым жыцці, праявлялася ў тым, што мы перамагаем тое зло, тую слабасць, якая ёсць у нас, тую нашу грахоўнасць, і вяртаемся да гэтага нашага нармальнага стану, жывучы, робячы дабро. Амінь.